Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Гэтыя каманды лідары нашага чэмпіянату згуляюць паміж на моманты, бо пра гэта сведчыць статыстыка супрацьстаяння каманд у гэтым сезоне. 32-0 пакуль што нас з вамі чакае, і будзем глядзець за тым, што будзе адбывацца на поле. Распачнем мы гавор з гасцей, і сёння бачым мы, што Мінск такім вось і сёння ён наступны. Галкіпер сёння нумар 22, Ганна Лапа, ёй у поле дапамагаюць. 8-й нумар, ось першы момант у Мінска, і Ганна Лапа мяч у рукі забірае. Аддае перадачу наперад, Самойлова ў штрафной прымае, мяч прабівае, Лапа, здаецца, ратуе, але ж дабіванне, і Крысціна Кіянка адкрывае лік у нашым супрацьстаянні. 1-0 на карысць Мінска. Вось так прапускае Смаргонь свой першы гол у гэтым матчы. 7 хвілін пратрымалася каманда Ірыны Казей рэалізаваць падачу ў штрафную, удар па варотах, зноў жа Кіянка на падборы, дабіванне, перакладзена, яшчэ адно дабіванне, і ўсё ж такі залятае мяч у вароты сённяшніх гаспадынь. 0-2 становіцца лік, і нават я не пабачыў, хто ж там канчаткова гэты мяч у вароты дабіваў. Крысціна Кіянка адзначаецца і галявой перадачай 1+1 у капітана Мінска. Ну аж не атрымалася гэта перадача. Зноў жа Мінск у сваю атаку пераходзіць. Зноў жа праз фланг, дзе знаходзіцца Паліна Астрейка. Падае яна ў штрафную, Кіянка, і мякка ледзь не пераправіла мяч у вароты, ідзе ён на палове поля гаспадынь. Зноў жа спроба Мінска разгарнуць сваю атаку, і гэта шанец забіць трэці, гэта пенальці, Мінска прабіць, разбег, удар, і гэта 0-3. Дакладны удар у дзявятку, і галкіпер нават не змяняе свайго становішча. Магчыма, не чакала такога удару Ганна Лапа, ці разлічвала, што пойдзе мяч вышэй за браму, але ж усё ж такі Завета Іскарова. І вось так, прыкладна за 15 хвілін Мінск забівае тройчы. Гол за 5 хвілін у нас з вами прыкладная статыстыка, і калі ўсё будзе так ісці, то прыкладна 16-0 Мінск сёння пераможа, калі не паскорацца дзяўчаты Андрэя Пышніка. Перадача ў штрафную, удар па варотах, і удар па варотах, і Лапа мяч усё ж такі забірае ў рукі, у сваю атаку ляціць. Зноў жа Мінск будзе спрабаваць нешта прыдумаць у штрафной суперніц. Падача, але ж адбіваюцца смаргонкі, адбываюцца не вельмі дакладна, удар па варотах, і зноў жа залятае мяч у вароты Смаргоні. Вось такі рыкашэт, і забівае Мінск свой чарговы 5-й гол у гэтай барацьбе сваёй камандзе. Перахапляе Мінск мяч канчаткова, Узун, перавод на партнёрку, Гірас адгулялася далей на сваю футбалістку, гэта Самойлова была, Іскарова прабівае, трапляе ў галаву Крысціне Кіянке, і тая не Станкевіч гуляе, далей перадача на Гірас. Цягне яна мяч па фланзе, аддае перадачу на Узун. Уляна падае, і у Кіянкі удар не атрымліваецца, хаця Есман гуляе на Узун, тая далей на Іскараву, Іскарава ў фланг, дзе знаходзіцца Крысціна Кіянка, перадача на Астрейка, тая падае, і Ганна Лапа мяч маладым дзяўчатам, прадстаўніц зборных розных узростаў, і ўсё ж такі адзін з фаварытаў чэмпіянату. І вось Мінск меў магчымасць забіць 6-й, але ж Станкевіч. Моцны закід у штрафную, перадача, Ціхан, удар па варотах, і няма дабівання. Вяртае сабе мяч. Іскарова адпраўляе мяч у штрафную, ніхто да яго не дацягнуўся, ніхто за яго. Перадача на Самойлову ад Іскаравай, тая далей на Ціхан, Ціхан, удар па варотах, але ж трапляе ў нагу галкіперу, дабівання, і
Станкевич. Не. Аддае перадачу на партнёрку. Самойлова там вядзе барацьбу. Выйграе яе. Адгулялася яна з Ангелінай Гірас. Падача мяккая ў штрафную. Узун прабівае, але ж другога памоцы мужчынскага дывізіёна пасачыць за сустрэчай. Ну а нас тым часам Мінск з ножа. 53. Нумар другі ў Ляна Саула. 75. Галоўныя трэнеры адпаведна Андрэй Пышнік і Ірына Казеева. Ну а нас тым часам Мінск у сваёй атацы. Падача ў штрафную. Ляна Узун там спрабуе раней з галкіпера паспець да мяча супрацьлеглым лікам. Есьман. Цяпер уже без становішча па-за гульнёй. Падача ў штрафную. Узун аддае перадачу на сваю партнёрку і тая забівае гол. Адзначаецца у нас Васку Лоника Цанване. Прадстаўніца Мазамбіка просто заносіць мяч у вароты. 0-6 на карысць Мінска на пачатку тайма нумар 2. І вось за гэтым стандартам. Падача, удар па варотах і 0-7. 15. Сустрэнецца з брэсцкім Дынама. Ну а галоўным матчам тура. Ой-ой-ой, які момант, удар па варотах ад Узуна, але ж 2-0 у матчы Дынамо БДУФК АБФ У-19. І мы з вами да апошняга жаночага класіка ў сезоне. Ой-ой-ой, момант у Мінска, удар па варотах 0-8. Уляна Узун афармляе яшчэ адзін чарговы гол Мінска. І да жаночага класіка мы з вами падыходзім у тым становішчы, што Дынамо будзе абганяць Мінск розніцай мінімум у 2 мячы. Але калі Мінск пераможа, напрыклад, 1-0, то трэба будзе падлічваць розніцу забітых прапушчаных. У Мінска яна складае плюс 182. Мінск знайшоў некалькі легіянерак не толькі у Мазамбіку, але і ў іншых краінах, но нас тым часам ледзь не заляцеў 9. Мазамбіка гуляла на Кубку Касафа. Гэта кубак, які ўключае ў сябе краіны якраз Паўднёвай Афрыкі, і там толькі ў паўфінале прайгралі. Ой-ой, момант, і Даніэла Кута яго не рэалізуе. Падача ў штрафную. Цанване сустракаецца з мячом, зноў жа падае. Ой-ой-ой, трапляе суперніцу, ад якой мяч залятае ў вароты. Александра Полуян, калі я не памыляюся, афармляе аўтагол. Вось такая нечаканасць, неспадзяванасць. Ну, а, дарэчы, для параўнання зноў жа Мінск у сваёй атацы. Падача ў штрафную. Даніэла Кута ўсё ж такі свой гол забівае. І, што сімвалічна, 10-й нумар Мінска афармляе 10-й гол у вароты Смаргоні. 0-10 у нашым матчы. І вось адзначыліся ў нас усё ж такі галамі абедзве легіянеркі з Мазамбіка. Есьман прабівае па варотах, але ж у створ не трапляе. Зноў жа Мінск ідзе ў сваю атаку. І зноў стварае эпізод у варот суперніцы, але ж Смаргонь адбіваецца. Падача. Удар па варотах ад Куты, рыкашэт і яшчэ за савецкім часам, за Магілёўскую надзею. Пагуляла за ту ж самую Магілёўскую надзею яшчэ і ў часы незалежнасці. Но у нас пакуль што Мінск у атацы, стварае момант, і далей гуляла ў Расіі за надзею з Нагінска, Ладу і Скара Стол. З 96 па 2000 год Ірына Казеева была футболісткай зборнай Беларусі. Расіі гуляла яна у Бабруйчанцы, у складзе Бабруйчанкі ў Еўракубках, і таксама Казеева станавілася срэбранай медалісткай чэмпіянату Беларусі. Цікавіцца жаночым футболам, распачнецца нетыпова рана, а 10:30 гэтая гульня.
у нас распачынаецца на стадыёне імя Пракапенкі ў Бабруйску, як заўсёды на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». Вы побачите параллельным супрацьстаянні АБФФ У-19 ўсё ж таки забівае ў вароты Дынамо БДУФК. 3-1 лік у тым матчы. Ну, у нас Кута чапляецца за мяч, дае перадачу на Узун. Прабівае яна па варотах, але ж Ганна Лапа. Але ўсё так у нас і скончыцца, то Дынамо БДУФК 83 пункты, розница забитых пропущенных плюс 195. Минск 80 пунктов, розница забитых пропущенных плюс 184. Третье место Зорка БДУ 68 пунктов, и уже ніхто на гэтае третье место. Зазначым, дарэчы, что пропустили мы яшчэ один гол Минска. Размаўляючы про турнирную таблицу, Цанван отправляется мяч на далекую стойку и залетает в вороты. 12-0. Александра Самойлова забивая прамым ударом з вуглового. Не часто мы такое бачым, але ж вось Александра Самойлова здолела. Здавалася подача на далекую стойку, але ж вось так поздравіць статус лепшага бомбардира чэмпіяната. Но на гэтым гучыць у нас свісток. Як заўсёды скажу вам, да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.